Прывітанне, сябры! Сёння пагаворым з вами пра не вельмі прыемныя з'явы ў нашым паўсядзённым жыцці. Гаворка пойдзе пра ашуканства. Ашуканства – гэта па-руску мошенничество, надувательство, плутовство. Сябры, у наша тэхнічна развітае стагоддзе, калі зараз можна, не выходзячы з кватэры, замовіць абсалютна любы тавар, мы часам і не задумваемся, калі з лёгкасцю уводзім нумар нашай карткі, нумар тэлефона ці нават пашпартныя дадзеныя. А яшчэ пераходзім на бяскрыўдныя, як нам падаецца, спасылкі ў сеціве, радуемся, што сталі юбілейным наведнікам сайта, за што, вядома, прапануюць шалёныя грошы. Сябры, будьце пільныя. У большасці выпадкаў за гэтымі справамі стаяць чмуты. Хто такі чмут? Чмут – гэта хітры, спрытны ашуканец, несумленны ў адносінах з людзьмі чалавек. Сябры, няхай на вашым шляху не трапляюцца ашуканства і чмуты. Беражыце сябе. Да сустрэчы.